Соль землі світло для світу, вось найлепший шлях життєвий, цілий світ хай бачить гэта і прославить Бога у небі. Живи Живи Евангелием в житті штоденним, і узявши криш виходь на шлях Христовий. Живи Евангелием з любов'ю в серці, каб світ добро, спокой і радость нести. Стань мовлік Христових вучняв, серцем чистих милосердних, бо їх духом і лагодних, справедливих і покорних. Живи Евангелием в житті штоденним, і узявши криш виходь на шлях Христовий. Живи Евангелием з любов'ю в серці, каб світ добро, спокой і радость нести. Страх откинь, макали люди, нас за правду ненавидять. Пробачаймо всім ворожесть, у небі наша узнагорода. Живи Евангелием в житті штоденним, і узявши криш виходь на шлях Христовий. Живи Евангелием з любов'ю в серці, каб світ добро, спокой і радость нести. Живи Евангелием в житті штоденним, і узявши криш виходь на шлях Христовий. Живи Евангелием з любов'ю в серці, каб світ добро, спокой і радость нести. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Сьогодні Костел вспоминає святую Схолястику Панну. Святая Схолястика була сестрою святого Бенедикта, великого знаного святого. І вельми пригожий був менавіта момент перед смерцю святой Схолястики, коли яна прийшла у гостину до свого брата, який був апатом, тады закладена праз сябе монастыру,
І у доме гасцінным, дзе яны маглі сустрэцца, ён са сваімі братамі і святая схалястыка, прыйшоўшы, разважалі пра неба, пра Бога, пра справы Божыя. І калі настаў вечар, і трэба было ўжо адыходзіць святой схалястыкі да свайго дому, святому Бенедыкту, роднаму брату, са сваімі братамі да кляштару, святая схалястыка не хацела адходзіць, хацела яшчэ пабыць са сваім братам, трываць у гэтых прыгожых размовах, на што не згадзіўся святы Бенедыкт, кажучы, што не можа манах начаваць па-за кляштарам. І тады святая схалястыка, схважыўшы рукі, апёршыся, схіліўшы галаву, распачала маліцца. Скуткам гэтай малітвы было тое, што калі ўжо яны хацелі выходзіць, распачалася такая бура, такая ўлева, што не маглі зрабіць і ніводнага кроку. І былі вымушаныя застацца. Тады святы Бенедыкт казаў сваёй сястры, што не трэба так рабіць, бо не можна менавіта такую моц Божую выпрошваць менавіта для таго, каб пабыць яшчэ трохі разам. Але так ці інакш Бог выслухаў малітву святой схалястыкі, і практычна да рана яны яшчэ прабывалі на размове. І потым ужо на наступны дзень, калі святы Бенедыкт узглянуў у акно, убачыў душу сваёй сястры, ужо памерлай, якая як галубіца узносілася да неба. Зразумеў, што яго родная сястра адышла з гэтага свету. Гэта факт біяграфічны, таму мы сёння разумеем, што святая схалястыка, гэта святая. Жыццё святых увогуле з'яўляецца жыццём людзей, якія могуць змяняць у гэтым жыцці вельмі шмат. Можа, нават не столькі ў сваім жыцці, сколькі ў жыцці іншых людзей, бо імкненне, прагненне і жыццё ў святасці – гэта найвышшая і найлепшая форма служэння касцёлу, служэння тым людзям, якіх Бог ставіць на маім шляху. Гэтая святая мша ахвяравана ў інтэнцыі за памерлага Віктара Каспіровіч у 10-ю гадавіну пасля яго адысця в награду да Пана. Стоячы перад Панам, прызнаемся, што мы слабыя і грэшныя. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марію, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молимся. Милосердный Боже, у день успомину святой схалястыки, Паны, покорно Тебе просим, каб мы, беручи за яе приклад, отдано Тебе служили, и так досягнули счастья пробывать у Твоей любови, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Чытанне кнігі быцця. На пачатку стварыў Бог неба і зямлю. Зямля ж была безладдзем і пустэчаю, і цемра была пад паверхняй бездані, і Дух Божы лунаў над водамі. І сказаў Бог: няхай станецца святло, і сталася святло. І ўбачыў Бог святло, што яно добрае, і аддзяліў Бог святло ад цемры, і назваў Бог святло днём, і быў вечар, і была раніца, дзень першы.
І сказаў Бог: няхай станецца скляпенне пасярод водаў, і няхай яно аддзеліць воды ад водаў. І ўчыніў Бог скляпенне, і аддзяліў воды, што пад скляпеннем, ад водаў, што над скляпеннем. І так сталася. І назваў Бог скляпенне нябёсамі. І быў вечар, і была раніца дзень другі. І сказаў Бог: няхай збяруцца воды, што пад нябёсамі ў адно месца, і няхай з'явіцца суша. І так сталася. І назваў Бог сушу зямлёю, а збор водаў морам. І ўбачыў Бог, што гэта добра. Сказаў Бог: няхай зямля выдасць зеляніну, траву, што рассявае насенне, і пладовае дрэва, што дае плод паводле гатунку свайго, якім насенне яго. І так сталася. І выдала зямля зеляніну, траву, што рассявае насенне паводле гатунку свайго, і дым насенне паводле гатунку яго. І ўбачыў Бог, што гэта добра. І быў вечар, і была раніца, дзень трэці. І сказаў Бог: няхай стануцца свяцілы над нябеснымі скляпенні, каб аддзялілі дзень ад ночы, каб вызначалі пэўныя часы, дні і гады. Няхай стануцца яны свяціламі на нябесным скляпенні, каб асвятліць зямлю. І так сталася. І ўчыніў Бог два свяціла вялікія, свяціла большае, каб кіравала днём, і свяціла меншае, каб кіравала ноччу, і зоркі. І змясціў іх Бог на нябесным скляпенні, каб асвятліць зямлю і кіраваць днём і ноччу, і аддзяляць святло ад цемры. І ўбачыў Бог, што гэта добра. І быў вечар, і была раніца, дзень чацвёрты. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Няхай Пан радуецца справам сваім, няхай Пан радуецца справам сваім. Благослови душа моя Пана, Пане Боже мой, Ты вельмі вялікі, Ты апрануўся ў веліч і красу, Ты ахінуўся святлом быццам шатай. Няхай Пан радуецца справам сваім. Ты ў зямлю на яе асновах, не пахіснецца яна ніколі. Безданню, як вопраткай накрыў яе, Панад горамі ўзніклі воды. Няхай Пан радуецца справам сваім. Ты крыніцы пасылаеш в даліны, паміж гор цякуць яны. Над імі жывуць птушкі нябесныя, і сярод лісця спяваюць. Няхай Пан радуецца справам сваім. Незлічоныя, Пане, Твае справы, усё Ты мудра стварыў. Зямля напоўнілася Тваімі стварэннямі. Благослови душа моя Пана. Няхай Пан радуецца справам сваім. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Иисус обвяшчаў Евангелие об валадарстве и лячыў усялякую хваробу у людей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. С Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Тебе, Пане. У той час Езус і вучні ягоныя, пераправіўшыся на другі бераг, прыбылі ў Генезарет і прысталі да берага. Калі яны выйшлі з чаўна, людзі адразу, пазнаўшы яго, аббеглі ўсе наваколле
і пачалі прыносіць на насілках хворых туды, дзе, як чулі, ён знаходзіўся. І куды ён не прыходзіў, у вёскі ці ў гарады, ці ў мястэчкі, клалі хворых на плошчах і прасілі яго, каб яны маглі дакрануцца хоць да краю плашча ягоннага. І тыя, хто дакранаўся да яго, выздараўлівалі. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сядзем на хвілінку. Браты і сёстры, мы сёння чуем, што Езус з вучнямі перапраўляецца на другі бераг возера чи мора, як таксама яго называлі, Генезарет. Прысталі да берага, але калі выйшлі з чаўна, то зразумелі, убачылі, што людзі адразу распазналі яго. І мы чулі, што аббеглі ўсё наваколле і пачалі прыносіць на насілках хворых туды, дзе, як чулі, ён знаходзіўся. Можам сабе уявіць, якая была гэта узнёслы момант, калі вось так людзі, якія былі каля таго месца, дзе прычаліў човен Езуса і апосталаў, хадзілі па сваіх справах. Што-то, можа, хто-то працаваў, можа, былі нейкія рыбакі, якія сушылі чи чысцілі свае сеткі. Былі, можа, людзі, якія прыходзілі, каб зачэрпнуць гэтую воду. Розныя людзі, это маглі быць насамрэч шматлікія, якія займаліся сваімі справамі. І ў нейкім моманце бачаць, што адзін з чаўноў прычаліў да гэтага берагу. Шмат гэтых лодак, рыбакоў прычальвалі на працягу дня, адплывалі, прыплывалі, людзі нейкім чынам змяняліся. Усё было гэта вельмі так стандартна. Людзі, якія былі на гэтым беразе, займаліся сваімі справамі, сваімі штодзённымі абавязкамі. І ў пэўным моманце, быць можа, адразу не звяртаючы ўвагу, што гэта за човен, хто ў ім, але калі убачылі, што з гэтага човена заходзяць Езус са сваімі вучнямі, то ў гэты момант, пазнаўшы яго, пабеглі наваколля, абвяшчаючы, што Езус тут цяпер сярод іх. Гэта слова, пазнаўшы яго, яно вельмі ёмкае. Бо, вядома, як мы чытаем, пазналі і пазналі, пазнаўшы, што тут такога, мы ідзем па вуліцы ў ашмянах, можам таксама пазнаць свайго сябра, свайго суседа, знаёмага, прывітацца, падаць руку, ці там усміхнуцца, можа, пару слоў перагаварыць. Гэта нармальна, бо пазналі, гэта знаёмы чалавек. Але менавіта ў Евангеліі гэта слова «пазнаўшы», яно, грэцкае слова, якое было выкарыстана, яно падкрэслівае што-то другое. Яны пазналі Езуса ў яго моцы. Это не было толькі, што яны пазналі настаўніка, бо для шматлікіх ён быў равві, настаўнік. Пазналі яго, гэта значыць, што вычулі прысутнасць Бога ў гэтым месцы. І толькі вось менавіта, калі яны вычулі гэту прысутнасць, калі пазналі Езуса, яны распачалі менавіта бегчы. Бо мы не чуем, што яны абышлі наваколле. Аббеглі, кажа евангеліст, усё наваколле. І вось гэтыя словы, яны нам падкрэсліваюць трошачкі атмасферу, дынаміку тых выдарэнняў, пра якія мы сёння чытаем у Евангеллі. Это што-то несамавітае. Калі б мы былі б здольныя, веру, што, напэўна, мы дарасцем да гэтага, калі сёння мы на святой імшы прымем святую камунію, а можа, ад моманту ахвяравання мы пазнаем Езуса, то, вяртаючыся дадому, нават той, хто кульгавіў, то пад прыжку бы лётаў бы для таго, каб казаць, што сёння сталася. Бо, на жаль, мы вельмі часта вяртаемся дадому смутнымі з касцёла, выйшаўшы, не адпачыўшы сэрцам, з, можа быць, нейкай мімікай на лице, цярпення, гора, задумы, дэпрэсіі. Вось нам не хапае менавіта гэтага магчымасці пазнання. Пазнанне Езуса выклікае ў нас прагненне аббегчы і зрабіць што-то добрае
Бо гэта і людзі, якія аббеглі наваколле, пачалі менавіта скуткам, наступствам гэтага ўсяго было тое, што яны прынасілі сваіх хворых туды, дзе, як чулі, ён знаходзіўся. І далей чуем, што куды ён не прыходзіў, у вёскі, ці ў гарады, ці ў мястэчкі, гэта была інфармацыя вельмі бліскавічна пашла, бо мы чуем, што гэта былі і вёскі, ці ў гарады, ці ў мястэчкі. Імкліва і вельмі імгненна гэта інфармацыя аб тым, што Езус цяпер тут, яна распаўсюджвалася. І здаецца, з адной стараны, можна было б гэта сказаць тым, што яны толькі выключна хацелі, каб ён аздаравіў іхных хворых. Так нібы лагічна з тэксту сённяшняга вынікае. Ну, бо мы далей чуем, што наступствам таго, што яны аббеглі, было тое, што людзі пачалі прыносіць усіх сваіх хворых. І прасілі яго, каб яны маглі дакрануцца хоць да краю плашча ягоннага. І з адной стараны выходзіць як бы трошачкі так, не аб тым хіба рач, не аб тым, можа, ввогуле сэнс, каб толькі выключна прыносіць хворых. А з другой стараны, вось гэта слова «пазнаўшы», яно змяняе ввогуле усю карціну, увесь гэты малюнак тых падзеяў, якія далей евангеліст апісвае. Бо гэта пазнанне выклікае заботу, троску таксама аб тых, хто патрабуе нашай дапамогі. Троску аб людзях хворых. І не толькі сёння ў нашыя часы, не толькі хворых фізычна. Тады гэта было больш, быць можа, мела сэнс для хворых фізычна, бо духоўна людзі былі вельмі моцныя. У большасці сваёй. Сёння мы наадварот. Фізычна мы можам сёння быць мацнейшыя за тыя пакаленні. Чаму? Бо маем сродкі падтрымліваць сваё здароўе. Калі б была б медыцына тых часоў, а рэалія наша сёння, то у нас бы, наверное, шмат каго бы ўжо ў гэтым свеце не было. Не дажылі бы, можа, там у маладосці бы сваёй ранняй памерлі бы. Таму мы сёння маем, скажем так, магчымасць сваё фізычнае здароўе падтрымліваць на нейкім узроўні, скажем, здольным на то, каб функцыянаваць, можам гэта зрабіць і робім, але духоўна сёння мы хворыя. І сёння, вельмі шмат людзей патрабуюць, каб хто-то іх прынёс да Пана Езуса. Але прынесці хворага духоўна да Пана Езуса можа толькі той чалавек, які Езуса распазнаў, які пазнаў яго. І коль мы гэтага не навучымся, касцёл ввогуле, як бы існаванне касцёла губляе свой сэнс. Бо інакш касцёл становіцца толькі месцам будынак, становіцца месцам складання культу рэлігійнага, но перастае быць месцам і крыніцай жыццядайнай жыцця энергіі, якая нас будуе, яднае і паядноўвае з Богам. На данный момант, то, што я бачу, касцёл у нас на данный момант у большасці з'яўляецца месцам рэалізацыі культу, абрадаў. Но, на жаль, вельмі мала мы ўсё ж такі пазнаем Езуса. Тым больш тады, калі у Еўхарыстыі ён даецца нам пазнацца, бо застаўся такім чынам сярод нас. І мы чуем аб тым, што тыя, хто дакранаўся да краю яго плашча, выздараўлівалі. І мы сёння таксама, браты і сёстры, у сваім сэрцы прыносім тых людзей хворых нашых і фізычна, але перш за ўсё духоўна. Запрашаем Езуса там, дзе, быць можа, ён ніколі не меў магчымасць прыйсці, бо яго не пазналі, яго не запрасілі. Прыносьце духоўна больных, духоўным чынам да Езуса. Але я магу гэта зрабіць тады, калі пазнаю і проста в этой дынаміцы буду аббягаць усіх тых, хто сёння знаходзіцца ў патрэбе. Хай праз заступніцтва святой схалястыкі, пра якую мы на пачатку сёння чулі, была чалавекам веры і моцнай малітвы, якая таксама у сваім жыцці чыніла, вось менавіта будучы той, якая аббягала тых, хто быў у патрэбе, каб яна праз яе заступніцтва мы таксама
гэта маглі ўчыніць, прагнулі гэтага і з гэтым жылі. Амен. Праз заступніцтва святой схалястыкі Панны даверым Христу ў малітве нашыя просьбы. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб бачылі Христа у іншых людзях і умелі ахвярна служыць ім, Цябе просім. Молімся за дзяўчат, пакліканых да жыцця ў дзявоцтве, каб з радасцю прынялі заклік Христа і прысвяцілі яму ўсё жыццё, Цябе просім. Молімся за хворых і церпячых, каб даверыліся Богу і зразумелі, што іх цярпенне мае вялікую вартасць у вачах Бога. Цябе просім. Молімся за тых, хто імкнецца да дасканаласці, каб мужна перадольвалі розныя перашкоды на гэтым шляху. Цябе просім. Молімся за памерлага Віктара Каспіровіч у 10-ю гадавіну пасля адысця да Пана, каб, убачыўшы любоў Христа, запрагнуў вочнага валадарства і быў прыняты праз добрага Айца ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прашу таксама памаліцца ў інтэнцыі Уладзіміра, гэта тата аднаго з семінарыстаў нашай гронскай семінарыі, які канае, знаходзіцца ў такім стане паміж жыццём і смерцю, каб ён таксама са супакоем адышоў, калі воля Божая цяпер з гэтага свету, а для сына, каб даў сіл таксама менавіта пры таце быць і навучыцца менавіта гэтаму цярпенню і сустрэчы з Богам у нават такіх цяжкіх момантах свайго жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб нашае жыццё было святое і годнае Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя малітвы, учыні, каб мы імкнуліся да вечнага жыцця праз Хрыста, Пана нашага. Боже, верой мне сердца наполни, я прошу, каб у ім ты жил, и хрещением Иисуса припомни, каб Табе заўсёды я служил. Богу Хосанна, Богу Хосанна, Бога прославляйте кожный день. Богу Хосанна, Богу Хосанна, Бога славьте кожный день. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усямагутны. Нехай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усямагутны Божа, мы праслаўляем цуды Твоей ласкі, якія выявіліся ў жыцці святой схалястыкі Панны. Пакорна Цябе просім, няхай Табе будзе даспадобы нашая ахвяра, як былі мілымі яе чысціня і цнатлівасць праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з Духом Твоим Угору сэрцы. узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча усямагутны вечны Божа. У святых, якія прысвяцілі сябе Хрысту дзеля нябеснага валадарства, мы праслаўляем Твой цудоўны провід. Ты заклікаеш слабога чалавека да першапачатковай святасці і дазваляеш спазнаваць дары, якія нам дасі ў будучым свеце. Таму з анёламі ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Хосанна на вышынях, благословёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Хосанна на вышынях.
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтай дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў, гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзейна ў васкрашэння, пра Віктара і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святой схалястыкай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ojcze Всемогутny, у jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, prazu się wieki wieczny ja. Amen. Molimся, Dajca Niebiesna, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, który jest u niebie, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказал апостолам Твоим: «Супакой покидаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей волі, дарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світ,
нами, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословлены і пакліканыя на вячэру ягонную. Пане, я не варты, каб ты прыйшоў да мяне, але скажы толькі слова, а будзе аздароўлена душа моя. Єсу, у серці ти моїм, радость збавлення мне открыл, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, что для Тебе учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать і душу чистой позаховать, волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать. Єзу, не покидай мяне, моя душа Тобой живе, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви. Молимся. Panie nasz Boże, Ty umacował nas niebiesnym darem. Uczyni, как мы по прикладу святой схолястики носили в нашем смяротным теле терпение Христа и мкнулися до Тебе усім сердцем праз Христа Пана нашего. Амен. Великий дякую за дар супольної молитви. Нехай наше життя буде до сподоби Богу, а наше познавання Пана Ісуса живое і глибоке. Прийміть Боже благословенство. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Амен. Ідіть у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. О, прославляйте Его все народы, спашеной песни Ему спевайте, бо Его ласка завсюди з нами, а Его милость на веки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. Ангел Панський звістував Панні Марії, і почало з
że mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.